У регіоні складзены першыя пратаколы за незаконную рубку навагодніх дрэў. У Жлобінскім раёне супрацоўнікі інспекцыі аховы жывёльнага і расліннага свету затрымалі жыхара вёскі Бабоўка. Мужчына, які працуе вальшчыкам лесу, нарыхтаваў да свята тры сасны. Дакументаў на іх рубку ён не меў. Цяпер яму прыйдзецца кампенсаваць нанесеную прыродзе шкоду і заплаціць немаленькі штраф у памеры да 50 базавых велічынь.